Рогалинский Игорь Владимирович. На территории Полоцка хронично засвечено основание колькости ремесла по образцовці чорного металу, кості, шкури, бурштину і інших матеріалів. Серед подобных ремесел, напевно, таким важнейшим индикатором уровня этой самой ремесленной деятельности является творчество по образцовці кольорового металлу. И за историю археологического вивчення Полоцка зафіксовано археологічно і на сьогодні відомо докладно не менше 6 витворчих ювелірних комплексів, які уявляють собою певну садибу, скажімо так, побудову і комплекс зв'язаний з її речі, які можна безумовно зв'язувати з металу. Окромя того, на території, окромя шести майстерням, натурально, що на території Полоцка в кожному розкопі під час серйозних досліджень зустрічаються фрагменти, інструменти, особливі речі, які так чи інакше зв'язані з кольоровою творчістю. І подобные местознаходження, їх так само достатково много, і зустріти вони практично у кожному історичній частці історичного роду. Окремя самим розповсюдженим індикатором витворчої діяльності по образцовці кольорового металу з'являється, безумовно, рештки, фрагменти, цілі знаходки плавильних тиглів, які достатково широко представлені в Полоцку і фіксуються, як я казав, практично на тому кожному винним розкопі на історичній частці города. Гэты інструменти, ці пристосування ремесників, вони мають, як правило, стандартизований вигляд, пам'єри більш-менш познані. І, як правило, коли ми означали, вони добре корелюються, соотносяться, лепше сказати, з певними витворчими комплексами. Як правило, для Полоцка характерно використання тих чи інших плавильного посуду для певної ремесленної майстерні. Всього за період археологічного вивчення Полоцка заховується на сьогодні відомо звыш 200 фрагментів плавильного посуду, як правило, тиглі кольорових металів. Вони представлені різними абсолютно типами, самими розповсюдженими. До этого часу были відомі конусоподобные, тигли-стаканы, самые розповсюджені типи плавильного посуду. Але за апошние годы, починаючи з 2013 года, коли археологічні дослідження і системної Полоцку були вже розпочаті Віталієм Поцем, який спочатку разом з Денисом Владимировичем Дуком, а потім особно проводив археологічні дослідження на території Заполоцького посаду в заходній частці, проводив дослідження на верхнім, нижнім замках. І під час цих праць були виявлені знаходки, які доповняють огульну картину розвиття такого типу артефактів, ці дали можливість бачити які нові види археологічних зафіксованих типів плавильного посуду на території Полоцка. Спочатку поговоримо кілька слов про дослідження, які відбувалися у 2013 році на території довольно частки Заполоцького посаду. Під час цих праць було виявлено 16 фрагментів посудин плавильних. Це тигли кольорових металів. З їх частка відноситься до мовлі цієї розкопки, початок цих розкопок була виявлена, треба значити, ювелірна майстерня. Автором дослідження
стосуецца 12 стагоддзя. І сярод інструментаў там былі знойдзены і пахаваныя вырабы, і пэўныя інструменты, і гатовыя рэчы, знойдзены і фрагменты 16 фрагментаў плавільнага посуду, тыглю і каляровых металаў. Частка з іх адносіцца, гэта 4 венцы платонцы, можна атаясаміць з так называемымі тыглямі-талерачкамі, якія в прынцыпе дастаткова рэдкая з'ява не толькі для Полацка, а для Беларусі ў цэлым. Яны дастаткова складана, напэўна, іх фіксаваць у археалагічным матэрыяле, бо яны падобныя да іх фрагменты, падобныя да іншых типаў пасудзін плавільных. Выкарыстоўваліся яны, як правіла, у працэсе купіляцыі, дастаткова складаная ювелірная аперацыя. І такая колькасць, в прынцыпе, яны невялічкія зусім фрагменты, але яны ўсё ж таки паказваюць на пэўны ўзровень развіцця тэхналогіі ў майстэрні 12 стагоддзя. Асаблівую цікавасць выклікае знаходка першага першай знаходкі ў Беларусі, у Полацку, закрытага тыгля, лыжкападобнай формы з трохвугольным дном, монолитная ручка и пераработана за прорезью, отуленной для закладки металла. До гэтага часу Полацку таких плавільных пасудзін не было выяўлена. Выраб гэты захаваўся практычна цалкам, гэта вельмі рэдка для падобнага прыстасавання, бо выкарыстоўваліся, як правіла, не больш аднаго разу, бо тыгль закрыты, і адпаведна пасля таго, як адбываўся працэс выплаўкі, яго разбіралі і разбівалі і даставалі власна кажучы метал, вылівалі і потым будзе выкарыстоўвалі. Вядома, па прынцыпе сінхронных помніках падобныя тыглі, як правіла, выкарыстоўваліся для выплаўкі срэбра. І у гэтую шчыліну, якая мелася на тыглі, закладывалі майстры ювеліры, закладываліся абрэзкі ці нейкія адыходы вытворчасці, як правіла, срэбнай. І калі там набіралася пэўная колькасць металу, то яго выплаўлялі і адпаведна рабілі з яго нейкі фрагмент. Тут трэба адзначыць, што адметнасцю менавіта гэтай знаходкі з'яўляецца тое, што у самой тыгле на дне зафіксавана даволі істотны фрагмент плавка металу, які натуральна плавіўся в гэтым самым тыгле, і гэта было не срэбра. Быў праведзены аналіз, у выніку якога было установлена, што плавілася ў тыгле свінцовая латунь, так званая. Прычым свінцовая латунь з нізкім 5,5% утрыманнем цынка. В прынцыпе, падобныя сплавы вельмі характэрны для тэрыторыі Полацка і пераважаюць для гэтага перыяду у Полацку. Не толькі ў Полацку, а практычна на тэрыторыі на паўночна-заходняй тэрыторыі Русі. Скажем так. Такім чынам, падчас гэтых прац быў выявлены такі унікальны для Полацка тыгля. Яшчэ адны раскопкі былі праведзены таксама пад кіраўніцтвам Алексея Леонидовича і Дениса Владимировича у 2014 годзе на Нижнім замку Полацка. Там было знойдзена таксама некалькі дробных фрагментаў тыгляў, якія не паддаюцца дакладнай ідэнтыфікацыі тыпалагічнай. Але сярод гэтых фрагментаў знойдзена былі два вырабы, які можна атаясаміць з так званымі ячкамі для разліўкі, як традыцыйна лічыць металу ў форме. Ячкі гэтыя зроблены з такого грубага цеста, з дамешкамі буйной жарствы, і Полацку таксама гэта вельмі рэдкая знаходка, і больш два ў адным раскопе. Два прадметы ў адным раскопе. Як мы бачым, падобныя фрагменты практычна не утрымліваюць істотных слідоў шлакованасці,
цеста глиняное, оно натурально не могло вытрымать великих температур, и для металлов температура плавления была выше, чем 300 градусов, они были непридатны. І хутчэй за ўсё іх выкарыстоўвалі для плаўкі легкоплавкай сплаваў на основе свинца и волова. Ну и натурально таксама ўзнікае пытанне тэрміналагічнае, калі мы их называем все-таки ячкамі. То есть традыцыйна лічыцца, што недзе быў тыгель вялікі, у якім зачерпвалі металл, і потым гэтымі самымі ячкамі іх разлівалі. Ну, натуральна, што хутчэй за ўсё тэхналагічна гэта не хутчэй за ўсё, а практычна на 100% гэта тэхналагічна не мела ніякага сэнсу. Натуральна, што самі гэтыя вырабы можна лічыць проста разнавіднасцямі тыгляў, у якіх плавіліся проста вырабы з нізкай тэмпературай самых плаўлення. Бо не знойдзена па археалагічных матэрыялах нідзе такіх вялікіх пасудзін, для якіх можна было гэтымі тыглямі нешта чэрпаць і развіваць сваю форму. Кроме того, пакуль майстар зачерпнуў бы і данёс да формы, гэта ўсё фізічныя ўласцівасці гэтага самага сплаву, яны змяніліся насправді. То есть яно застыло бы так. Гэта таксама такого цікавыя знаходкі, якія да гэтага часу у нас не захоўваліся, не фіксаваліся. У 2016 году на Верхнім замку адбываліся таксама раскопкі пад кераўніцтвам Леонідовича, і там было сярод іншага у верхніх пераадкладзеных збольшага пластах зафіксаваны фрагменты, шматлікія дастатковыя фрагменты керамічнага посуду, які таксама мы можам называць плавільным посудам. Тут чым асноўная цікавасць заключаецца на тым, што фактычна гэта былі фрагменты, все знойдзеныя, большасць, скажем так, фрагментаў знойдзеных, яны адносяцца да тыпу полосападобных масіўных такіх тыгляў, і падобныя тыглі, яны вельмі характэрныя, у Полацку сустракаюцца выключна на тэрыторыі Верхняга замка, і прынамсі на ювелірных майстэрнях, якія былі ў свой час знойдзены Георгием Васильевичем Штыховым и датуются 14 стагоддзям. То есть это фрагменты таких массивных. Зараз часто этих тыглей можно убачить в экспозиции краеведческого музея, или там целые экземпляры за полностью, два экземпляры. Это фрагменты таких самых тыглей, великих, со следами шматразового выкористания. То есть они моцно шлакованы, и видно, что их часто використовували. Ну, треба значить, наприклад, що подобного типу тиглі з розкопок на Великім Посаді, там того ж 1995 году, 2005, вони зроблені значно більш тонкого теста, добре вимученого, отримують так само сліди шматразового використання, але вони абсолютно інші по своїх пропорціях, менші, тонніші, такі більш вытонченный, скажем так. Акрамя гэтага падчас даследаванняў знойдзены і стаково рэдкія, таксама для Полацкага знаходка, скажу, што унікальны стаково рэдкі. Гэта фрагмент плавільнай пасудзіны невялічкай з плоскім дном. Подобные посудины являются, как правило, по новгородских материалах в 14-15 стагоддзе, и заявление звязано с изменением конструкцийных адметнасцей асаблівасцяў печаў плавільных, что верагодна змянілася ў сувязі з павелічэннем аб'ёму сыравіны, якія выкарыстоўвалі мясцовыя ювеліры. Всего Полацку там знойдзена не больш за 4 такие знаходки, все они выпадковые, не походят из материала доследования, это первый такие артефакт, ну, не лечь на то, что походит с верхних, такого примешанных слоев, и давать их докладно, однозначно, все-таки не выпадает. Таким чином, новые доследования археологічні, які відбувалися протягом 3 апошніх годов, 4. Далі нові цікаві матеріали по історії технології полацких ювелиров показали, что
талановитим майстрам з Полоцького, які займаються кольоровою металоопрацовкою, була властива використання всіх прогресивних методів для свого часу. І, в принципі, ось цей плавільний посуд, він якраз це саме і ілюструє. Ну, коротенько, це вже все. Дякую за вас.